Усё мае змяніцца цягам гэтага і наступнага года, пра што ўжо адкрыта кажуць у міністэрствах. З вами Вольга Старасціна, і ў навінах з будучыні раскажу, што нас чакае. Ты не разбирайся, ты их сразу в СИЗО. Так и делаем. Лукашенко звярэе. Как это было в сталинские времена. Сошись на Иосифа Виссарионовича. Сынки, любовницы и прочее, плохое слово любовницы, любимые женщины. Цяпер яго не хочуць нават набліжаны. Ён дастаў усіх. Президент у вас как собачка будет гавкать, тявкать по одному и тому же вопросу несколько раз. Спецслужбоўцы абкатваюць сцэнарый замены нязменнага і паказваюць беларусам імаверных кандыдатаў. Для этого, Александр Николаевич, много ума надо. Нет, не надо. Ставіць падножку Лукашэнку і ягоны вялікі сябар Сі Цзіньпін. Это что, нормально? Беларусам пачынаюць паказваць кандыдатуры на пераемніка Лукашэнкі. Гэта не новыя людзі. У сістэме яны даўно, але дагэтуль былі непрыкметныя. А цяпер іх дэманструюць так, каб заўважыў кожны. Глядзяць на рэакцыю і людзей, і імавернага пераемніка, і робяць высновы. Кандыдата нумар 1 паказалі так, што вы не маглі яго не заўважыць. Наўрад ці знойдзецца звычайны беларус, які зможа па прозвішчах назваць усіх міністраў. Хто яны такія? Усяго толькі фон, масоўка, дадатак да Лукашэнкі. Это время первого. І раптам з гэтай шэрай масы вылучылі Мікалая Снапкова. Да таго ж ён таксама першы намеснік прэм'ер-міністра Беларусі, і паказалі яго ў самым выгадным святле, як чалавека з грашыма. А у меня денег нет, милая моя. Короче, у меня есть, я плачу. С карточки платишь. Да? І як дзяржслужбоўца з перспектывою, якога плануюць пасадзіць не ў СІЗА на паёк, а можа нават у прэзідэнцкі фатэль з доходамі. Берем по максимуму, не жалей денег, господи. Заработаешь. Віцэ-прэм'еру Мікалаю Снапкову 56 гадоў. Лукашенко нездарма лічыць яго адным з самых разумных у сваім атачэнні. Что для вас бренд Беларусь? Николай Геннадьевич, не подумавши, не отказывая. Любовь, чистота, президент. Снапкоў – гэта маладзейшая копія Лукашэнкі. Як і Рыгоравіч, ён скончыў сельгасакадэмію ў Горках. Працоўны шлях пачаў рабочым у Саўгасе Трасціно на Магілёўшчыне. Пасля працаваў на станцыі свінаводства. Пазней – бухгалтарам у ЖКГ. Это не лежат, они в банке. Жилищно-коммунальных хозяйствах пользуют на следующий день. З 94-го года ягоная кар'ера пайшла ў гору. Былога бухгалтара Лукашенко нават прызначыў міністрам эканомікі ва ўрадзе Мясніковіча. Меня Снапков самого кормит. Денег нет на питание. Першае, чым заняўся Снапкоў на новай пасадзе, прасоўваннем ідэі вырабу біяпаліва з усяго. І з саломы, і з буралому ў лесе. Прычым разам з літоўцамі. Дарэчы, мама Снапкова тады жыла ў Літве. Беларусь на гэтым, паводле разлікаў міністра, зарабіла б мільярды. А беларусы, як ён падлічыў, павінны былі зарабляць $1300 у месяц. Ты мне какую-то сказку на 3 страницы написал. Просто Снапкоў зразумеў слабасць Лукашэнкі. Кідацца на новыя праекты, якія абяцаюць эканамічны цуд. Как говорит президент, лучшее решение принять быстро и потом исправить, чем не принимать вообще. Наверное, вот в этом сакраментальный смысл работы правительства. Але што моцна адрознівае Снапкова ад Лукашэнкі, дык гэта асабістае жыццё. Вы своим женщине уже поздравили? Я еще спала. Еду поздравить. Снапкоў не толькі дае жонцы з раніцы паспаць, але, як прызнаўся ў інтэрв'ю, аддае ей увесь свой заробак. Зарплата поступает на карточку, она находится полностью в распоряжении супруги. Судя по тому, что она ко мне претензий не предъявляет, ей хватает. Выкладывайте загадочку. Видишь? Сейчас. Прерванная операция. Прервано. Гледзячы па ўсім гэтым, можна патлумачыць, чаму банкаўская картка віцэ-прэм'ера не спрацавала. Что, опять не оплачено? Ошибка. Ну ладно. Да ладно, не важно. Калі дэманстрацыя Снапкова людзям скончылася, яго пасадзілі за другі па значнасці столік з умкам, лекаркай і сябрам Лукашэнкі. Снапкоў быў адзіны, хто не стаў есці на поўны рот халяўную ежу. Можа, сумленне не дазваляла, а можа, кавалак у горла не лез. Пасля таго, як Лукашенко зрабіў комплімент віцэ-прэм'еру. Маўляў, можаш працаваць у Макбаі. Короче, ты если не в правительство, ты уже можешь тут выпекать и, Надеюсь. да, и жарить все. Надеюсь, Ты уже не все пропаду. знаешь.
Як вы лічыце, снапкова у прэзідэнты ці ў Макбай? Калі для вас бяспечна, пішыце нам у каментарах. І, калі ласка, пастаўце лайк пад відэа на YouTube-канале Белсат Лайф. На працягу гэтага і наступнага года ўсё мае змяніцца, заявіў Снапкоў. У рэгіёнах людзі пачнуць жыць багата, добра зарабляць на новых прадпрыемствах. Усё дзякуючы праграме «Адзін праект, адзін раён». Ідэю Лукашенка і цяперашні куратар праграмы Мікалай Снапкоў падгледзелі ў Кітаі. Там і ў вёсках, і ў гарадках наладзілі пэўную вытворчасць, якая дае людзям працу, а мясцоваму бюджэту прыбытак. Правільней сказаць, шалёны даход. Напрыклад, у пасёлку Дантан штогод вырабляюць 25 мільярдаў параў шкарпэтак. Гэта траціна ад сусветнай вытворчасці. Палову ўсіх гірляндаў, якія запальваюцца ў свеце на навагоднія святы, робяць жыхары пасёлку Дунчэн. Вялікая верагоднасць, што гузікі на вашым адзенні зрабілі ў пасёлку Цяўтоў. Больш за 60% гузікаў у свеце адтуль. Лукашенко надумаў, што і нам такое трэба, ды запусціў падобную праграму ў 22-м годзе. Да, надо жемануть, чтобы все работали, но надо предложить место рабочим. Жымануць пастанавілі і жыхароў Мёраў, што на Віцебшчыне. Гэта маляўнічы горад з насельніцтвам прыблізна 8 тысячаў чалавек і унікальным не толькі для Беларусі прадпрыемствам, мёрскім металапракатным заводам, які чамусьці ўнеслі ў дзяржаўную праграму «Адзін раён, адзін праект». Прамысловы гігант у выпуску белай бляхі запусцілі яшчэ да стварэння праграмы ў 22-м годзе. Бізнесовец Алексей Кавалёнак з партнёрамі знайшоў пад праект нямецкае абсталяванне, замежных адмыслоўцаў і 400 мільёнаў еўраў інвестыцыяў. А дзякуючы кантракту з лідарам аўтагонак брытанскай кампаніі «Макларен», лагатып беларускага бренду упрыгожыў насавую частку гоначнага баліду. Наш городок довольно-таки маленький, и сразу в такую мировую известность попасть. Это уже как минимум рекламная кампания, которая будет способствовать продвижению нашей продукции на мировой рынок. Такое перспектыўнае прыватнае прадпрыемства звярнула на сябе ўвагу Лукашэнкі. Праз год пасля запуску вытворчасці туды прыйшлі сілавікі, ды арыштавалі ўсё кіраўніцтва заводу. А яшчэ праз год абвесцілі банкрутам. В связи с тем, что частники не выполнили свои обязательства, завод был изъят. У них все долги ваши я забрал на государство, и вы сегодня функционируете как белорусский завод в Мёрах. Лукашенко ж паціраў рукі ад перспектывы нагрэць гаманец на захопленай вытворчасці. Для вас нет и не будет никаких проблем, потому что продукцию, которую вы производите, нужна во всем мире. І сапраўды прадукцыю з задавальненнем набывалі, каб Лукашенко не перасварыўся з захадам. Кантракты на пастаўкі былі скасаваны, а на расійскім рынку беларуская бляха не вытрымала канкурэнцыі з кітайскай, таннейшай на 30%. Летась увоз кітайскай белай бляхі ў Расіі вырас ажно на 54% у параўнанні з годам раней. Трымаючы нізкія цэны, Кітай выцясняе беларусаў, а калі застанецца без канкурэнцыі, здолее усталёўваць любыя цэны. 5 сакавіка металапракатная кампанія, якая цяпер валодае мёрскім заводам, паскардзілася ў Еўразійскую эканамічную камісію. Пакуль чакаюць рашэння суда, завод вымушана скарачае выпуск прадукцыі. Прыбытак спачатку абваліўся на 80%, а цяпер перайшоў у мінус. Дык чаму ў кітайцаў атрымліваецца, а ў Лукашэнкі не? Бо тамтэйшага мёрскага заводу не адбіралі па прыватніка, а прафінансавалі пільготнымі крэдытамі іншых бізнесоўцаў, каб тыя побач пабудавалі прадпрыемствы, якія б выкарыстоўвалі белую бляху, заводзе для вытворчасці кансерваваных бляшанак. Яшчэ адзін рабіў бы накрыўкі, трэці спецыялізаваўся б на вырабе дроту, чацвёрты аэразольных балончыках і ёмістасці для фарбаў, а пяты адкрыў бы вялікі рынак гуртавога гандлю гэтай прадукцыі. Дзяржава пабудавала б дарогі, і тады Мёры сталіся б слынным цэнтрам металічнай упакоўкі. Людзі працавалі б, зараблялі, а на выходных адпачывалі на Мёрскім возеры. Строительство гостиниц, небоскребов, аэропорт. Сотни богато обеспеченных людей будут стремиться посетить. Але ў нас не прыватнікі, не адмыслоўцы, а чынавенства, якое не можа і не хоча, але мусіць прыдумляць, якое прадпрыемства ў гэтых васюках пабудаваць. Фантазия большинства заканчивается возведением очередного объекта аграрного.
Падвынікаваць амбітную дзяржаўную праграму маюць у гэтым годзе. Мы ж вынік ведаем ужо цяпер. Вы не понимаете, это политическое решение президента. У Еўропе кітайскі досвед не пераймаюць. Толькі Лукашенко хоча ўсё як там. А ці падабаецца вам кітайская мадэль? Якія плюсы і мінусы? Пішыце ў каментарах пад відэа на YouTube-канале Белсат Лайв. Падпісвайцеся на яго і, калі ласка, пастаўце нам лайк. Вялікі сябры Лукашэнкі Кітай не толькі Беларусі ставіць падножку. Пакуль мы спрабуем няўдала скапіяваць тое, што кітайцы рабілі 40 гадоў таму, КНР перабудоўвае эканоміку згодна з патрэбамі часу, каб быць наперадзе планеты ўсёй. Там робяць стаўку на робатаў. Штучны інтэлект стане асновай эканомікі. Кітай абвясціў новы 5гадовы план развіцця, у якім AI і робататэхніку назвалі ключавымі фактарамі нацыянальнай бяспекі і эканамічнага росту. Асаблівую ролю ў планах адводзяць гуманоідным робатам, якія павінны дапамагчы развязаць праблемы нястачы рабочай сілы, каб фабрыкі маглі працаваць амаль без людзей. Кітайскія робаты і працуюць і спортам займаюцца. У Пекіне рыхтуюцца да незвычайнага паўмарафону. Разам пабягуць людзі і робаты. Гэтак выглядала першае трэнаванне андроідаў перад забегам, які адбудзецца 19 красавіка. Маршрут будзе няпросты, з пад'ёмамі, паваротамі і дарожкамі праз паркі. Гэта зроблена дзеля таго, каб праверыць, наколькі добра робаты могуць рухацца ў рэальным гарадскім асяроддзі. Арганізатары кажуць, што гэты забег яшчэ адзін крок да будучыні, дзе робаты будуць працаваць і рухацца побач з людзьмі. Але не ўсім даспадобы блізкасць робатаў. Жыхарку Макаў напалохаў андроід, які ішоў за ёю па пятах. Паліцыя арыштавала гуманоіда, а пенсіянерку адвезлі ў шпіталь. Аказалася, мадэль Юні 3G1 выкарыстоўвалася ў гэтым раёне для рэкламных акцыяў. Не ведаю, што канкрэтна ён рэкламаваў, але праз гэтае здарэнне сам робат стаўся вядомы ва ўсім свеце. Заўтра дзень будзе роўнай ночы, пасля чаго святла ў нашым жыцці стане болей і болей. З вами была Вольга Старасціна. Сустрэнемся ў святлейшай будучыні.